Спецаператораў, якія могуць працаваць з малым бізнесам, гомельскі аблвыканкам вызначыў яшчэ ў сакавіку 2014 года. У яго ўключылі 6 буйных гандлёвых прадпрыемстваў і акцыянерных таварыстваў. Па сутнасці, тут можна набыць любы тавар, ад вырабу лёгкай прамысловасці да абсталявання гаспадарчага прызначэння. За мінулы час аптовыя аператары набылі даволі значны вопыт па супрацоўніцтву як з пастаўшчыкамі, так і з прадпрымальнікамі. Пры жаданні неабходную інфармацыю апошнія могуць атрымаць нават па тэлефоне ці інтэрнэце. Праўда, большасць жадаючых набыць сертыфікаваны тавар аддае перавагу асабістаму наведванню складскіх памяшканняў і дэманстрацыйных залаў. Толькі за мінулы год аптовыя структуры адгрузілі суб'ектам малога бізнесу тавару больш як на 300 мільярдаў рублёў. Сёлета тут чакаюць актывізацыі супрацоўніцтва, хоць і не ўтойваюць, стрымліваючыя фактары таксама ёсць. Па-першае, дызайн некаторых вырабаў яўна саступае замежным аналагам, па-другое, кошт. Предприниматели оживились, они подходят, да, спрашивают товар, но сдерживают цены, потому что сделать торговую надбавку, как у них было раньше, они уже не могут. И здесь получается, что ценовой фактор самый основополагающие. Між тым, аптовыя аператары перакананы, пастаўкі сертыфікаваных нехарчовых тавараў айчыннай і замежнай вытворчасці індывідуальным прадпрымальнікам справа перспектыўная і прыводзіць вынікі мінулага года, калі для ІП былі праведзены некалькі кірмашоў па продажы тавару да школьнага сезону, па рэалізацыі прадукцыі канцэрна «Беллегпрам» і яе замежных аналагаў, а таксама тавару да Рацтва і Новага года. Як вынік, колькасць заключаных дагавораў дасягнула амаль 2,5 тысяч. У аблвыканкаме нават разгледзелі варыянты дадатковага крэдытавання аптовых аператараў для набыцця імпартнай прадукцыі, але ў сувязі з тым, што ІП з такімі просьбамі не звярталіся, неабходнасці ў такіх крэдытных рэсурсах не ўзнікла. То есть на сегодня готова аптовая база работать по завозу для непосредственно предпринимателей, только дайте заказ, определитесь и, соответственно, будет по направлению завозить. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».